Зараз вы можете пачуць майго суседа. Бо як толькі я вырашыла сесці і папіць з вамі гарбаты, яму абавязкова спатрэбілася нешта дрыліць. Всё пайшло не па плане. Ці частая гэта з'ява? Ды штодзённая. Мы увесь час чуем пра планаванне, правільнае выкарыстанне часу, каб яго не прамарнаваць. Але, на мой погляд, яшчэ больш важнае ўменне, асабліва для жанчын, гэта здольнасць адмовіцца ад свайго плану. Нават тады, калі хочацца зубамі за яго ўчапіцца. Бо наш час нам не належыць. Сёння будзем з вамі вучыцца быць гнуткімі, адмаўляцца ад гіперкантролю, будзем чытаць верш без рыфмы і шукаць сэнс жыцця. Я, Тацяна Немчанінова, запрашаю вас на тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Мае каштоўныя дзяўчынкі, я, Тацяна Немчанінова, вітаю вас. Радая, што зноў атрымалася сабрацца нашым колам. Ад яго свет адразу прыгажэе. Вы не толькі соль і святло, вы хараство гэтага свету. Квітнець і ствараць прыгажосць вакол – гэта наш талент ад Господа. Шчодра карыстайцеся ім. Сёння ж хачу паразмаўляць пра кантроль. Наколькі гэта добрая з'ява, дзе мяжа і чаму праз яго мы часта губляем супакой. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Чаму я загаварыла пра кантроль? Бо сама пакутую праз яго навязлівасць. Хачу разабрацца з вашай дапамогай. Адразу скажу, што кантралююць не мяне, а я. Каб быць спакойнай, мне трэба на ўсім трымаць сваю ўвагу, уплываць, падпарадкоўваць. Апошні ўдар гэта рыса нанесла мне, калі мы паехалі ўсёй сям'ёй у доўгачаканы адпачынак. Гэта было вельмі прыгожае месца, з вытанчаным інтэр'ерам, ідэальнай праграмай. І калі мае неідэальныя дзеці уваліліся ў гэтую карцінку, як з паштоўкі, навялі там свой парадак, парушылі планы і, па шчырасці, не заўсёды зважалі на патрэбы і жаданні дарослых, я не змагла падладзіцца. Сістэма выйшла з-пад кантролю, карцінка ў маёй галаве не адпавядала рэчаіснасці, і адпачынак быў цалкам сапсаваны. Я, канешне, разумею, што сапсавалі яго не дзеці, а я сваім стаўленнем да сітуацыі і няўменнем адпусціць кантроль. Прызнавайцеся, у каго такая ж праблема? Я больш так не хачу. Давайце змагацца разам. Кантроль сам па сабе з'ява някепская. Яго выкарыстоўваюць у сістэме кіравання. Кантроль дапамагае аптымізаваць любую дзейнасць, рабіць яе найбольш эфектыўнай, знаходзіць і выпраўляць адхіленні, у цэлым дасягаць пастаўленых мэтаў. Напрыклад, фінансавы ўлік і планаванне спраў, спісы – гэта добры і правільны кантроль. А бывае і яго навязлівая форма. Празмернае жаданне кантраляваць усё вакол завецца гіперкантролем. Ён нібыта дапамагае пазбавіцца ад стрэсу, а насамрэч прыносіць шмат трывогі. Псіхааналітыкі раяць спачатку прызнаць негатыўны ўплыў гіперкантролю на вас, а потым вучыцца прымаць нявызначанасць у жыцці, радавацца нечаканасцям. Гіперкантроль распаўсюджваецца не толькі на маё жыццё, але і на жыццё блізкіх. Гэта, безумоўна, не дапамагае стасункам, часта прыводзіць да сварак. Чалавек, які пакутуе на гіперкантроль, хоча, каб усё заўжды было так, як ён запланаваў. Гіперкантроль прыводзіць да напружання, галаўных боляў, бяссонніцы, а таксама не дазваляе людзям рызыкаваць. Яны пазбягаюць сітуацый, якія могуць скончыцца незапланавана. Цяпер зразумела, чаму у мяне не атрымалася адаптавацца да зменаў на адпачынку і насалодзіцца ім. Я спрабавала вярнуць свой уплыў, змагалася за намечаны план, без яго мне проста трывожна.
А трэба было адпусціць сітуацыю, заўважаць прыгожае ў тым выглядзе, які навялі дзеці, і проста радавацца, што мы на адпачынку. Проста, але няпроста. Людзі, якім неабходны кантроль, не могуць так лёгка ад яго пазбавіцца. Дык што ж рабіць? Расказвай, памочнік. Па-першае, больш гуляць на свежым паветры, шмат хадзіць, а лепш заняцца спортам. Рэгулярныя заняткі зніжаюць узровень стрэсу і трывогі. Ад гэтага зменшыцца сама патрэба кантраляваць. Пасля перадачы пайду дадому пешкі і набуду абанемент у спартзал. Што яшчэ? Важна асэнсаваць, што цалкам кіраваць жыццём проста немагчыма. Гэта ілюзія. Вельмі хрысціянскі тэзіс. Да яго мы вернемся ў наступнай рубрыцы. Далей. Перастань змагацца з тым, што не можаш змяніць. Лепш сканцэнтруйся на тым, на што сапраўды здольная ўплываць. На сваё стаўленне да пераменаў. Ты можаш іх прыняць. Дзякуй. Ёсць яшчэ нейкія парады? Навучыцца давяраць. За жаданнем усё трымаць пад кантролем стаіць няўпэўненасць. Давярай жыццёваму працэсу, які ідзе без твайго удзелу. Вось мы і прыйшлі да таго, хто насамрэч кіруе жыццём. Мае асноўныя і запасныя планы, змяняе іх і па-мастацку сочыць за ўсімі працэсамі адначасова. І гэта дакладна не я. Пра галоўнага валадара часу, неба і зямлі, вады і паветра і нават майго сямейнага адпачынку паразмаўляем пасля музычнай паўзы. На руках трымаеш мяне, любою агортваеш, нібы я гэта птушаня, бо прагнеш ты, каб я зразумеў, нібы я малое дзіця. На руках ты трымаеш мяне, любою агортваеш, нібы я гэта птушаня, бо прагнеш ты, каб я зразумеў, нібы я малое дзіця. Толькі жыць для цябе бясконца добрага, бясконца мудрага, бясконца светлага. Толькі жыць для цябе бясконца добрага, нябеснага Богайца. Ты трымаеш мяне, любою агортваеш, нібы я гэта птушаня, бо прагнеш ты, каб я зразумеў, нібы я малое дзіця. Толькі жыць для цябе бясконца добрага, бясконца мудрага, бясконца светлага. Толькі жыць для цябе бясконца добрага, нябеснага Богайца.
У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Сёння мы размаўляем пра празмернае жаданне ўсё кантраляваць. Калі я хачу, каб маё жыццё і жыццё блізкіх было падуладна мне, ці добрае гэта жаданне? Ці рэальна гэта? Ці даў мне такую магчымасць творца? У кнізе прарока Ярэміі, 10 раздзел, 23 верш чытаем: «Ведаю, Господі, што не чалавек вызначае шлях свой, і не ў моцы чалавека кіраваць крокамі сваімі, калі ён ідзе». Не спяшайцеся палохацца, што вы бязвольная лялька на нітачках. Бог паважае нашу волю і дае права выбараў. Размаўляем пра гэта ў наступных выпусках. Сёння ж гаворка пра кантроль. Яшчэ раз, не ў моцы чалавека кіраваць крокамі сваімі, калі ён ідзе. Калі я іду, я сама выбіраю накірунак, сама перастаўляю ногі. Гэта ў маёй уладзе. А вось ці дайду, куды намеціла, не ведаю. Па дарозе можа здарыцца што заўгодна. Збіць машына, прыляцець цагліна на галаву, адмяніцца сустрэча, банальна можа нехта патэлефанаваць і мне давядзецца вярнуцца. Што заўгодна можа перашкодзіць, і я не магу гэтага прадугледзець. Апостал Якуб, вучань Ісуса Хрыста, які хадзіў разам з Богам жывым, слухаў яго прамовы і атрымаў Духа Святога, піша ў сваім пасланні: «Паслухайце цяпер вы, якія кажаце: сёння і заўтра пойдзем у такі і такі горад і будзем там 1 год, і будзем гандляваць і зарабляць. Вы, якія не ведаеце, што будзе заўтра, бо што такое жыццё вашае? Яно пара, якая з'яўляецца на малы час, а потым чэзне. Замест таго, каб гаварыць вам: калі Господ захоча і будзем жывыя, зробім тое ці другое, вы цяпер праз пыху сваю хваліцеся. Усякая гэткая пахвальба ёсць зло». Яшчэ адзін апостал, Павал, добра разумеў, хто кіруе яго планамі. У пасланнях да цэркваў ён піша, што хутка наведае іх, колькі часу прабудзе і што зробіць, але заўсёды з папраўкай: калі Господ дазволіць, калі Господ захоча, калі Бог дазволіць. Гэта не азначае, што ад нас нічога не залежыць. Калі мы не пойдзем, то ніколі і не прыйдзем. Мы мусім выконваць сваю частку, будаваць планы і перасоўваць ногі. І пры гэтым быць гнуткімі, заўсёды трымаць у галаве, што ўсё можа здарыцца інакш. Асабліва гэта патрэбна мамам, бо наш час нам не належыць. І кожную секунду ёсць верагоднасць, што ўсё пойдзе цалкам не так, як мы планавалі. Я ніяк не магла наладзіць дзённы сон свайго першага дзіцёнка, бо на час, пакуль ён спіць, заўжды мела шмат планаў. І ў думках была ўжо там, у будучыні. Падганяла яго ненаўмысна, замест таго, каб трансляваць супакой. Сын счытваў маю трывогу і, вядома, не мог заснуць. Усе мае планы крышыліся на вачах. Гэта разбурала мяне. Перажыванне таго, што справы так і застануцца нязробленымі, забірала ўсе мае сілы, і рэшту дня я праводзіла на аўтамаце. Ні з сынам не магла якасна праводзіць час, ні рабіць намечаныя справы. А малыш быў неспакойным і не атрымліваў патрэбную колькасць сну. Таму, дарагія мамы, важны пункт нашага планавання – план Б, В, Г, Д і прыманне таго, што ніводзін з гэтых планаў можа не спрацаваць. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Памятайце малітву «Ойче наш», якую сам Ісус пакінуў нам даслоўна: «Будь воля твая, як у небе, так і на зямлі. Не наша воля, а Божая». Гісторыя са старога запавету. Прарок Білеам ехаў да валадара Мааву, які хацеў праклясці праз яго народ Божы. І акурат у дарозе нешта пайшло не так. Асліца не слухалася Білеама, то самавольна ішла з дарогі ў поле, то ціснулася да сцяны і прыціснула нагу Білеаму, то ўвогуле лягла пад ім і адмовілася ісці далей. Акурат як дзеці, калі вы некуды моцна спяшаецеся. А раней такога ніколі з ёй не здаралася. І прарок не ведаў, што рабіць. Ён тройчы біў асліцу, каб дабіцца свайго. Ён не хацеў адмаўляцца ад намечанага плану, лічыў, што жывёла замінае яму.
І тут асліца загаварыла. Гэта не казачная Нарнія, жывёлы там не размаўлялі. Гэта быў надзвычайны выпадак, які не апісаны больш нідзе ў Бібліі. «Чаму ты б'еш мяне?» – прамовіла асліца. Бог адкрыў ёй не толькі рот, але і вочы. Яна бачыла тое, чаго не бачыў яе гаспадар. Ваяўнічага Божага анёла з мячом, які хацеў спыніць Біляама і не даць яму зрабіць кепскую справу. Тады і чалавеку адкрыў Бог вочы, і ўбачыў ён анёла, і сказаў яму анёл Господа: «Навошта ты 3 разы біў асліцу сваю? Вось я прыйшоў як супраціўнік твой, бо нядобрая дарога твая перад табою. І ўбачыла мяне асліца і 3 разы ўхілялася ад мяне, і каб яна не ўхілялася ад мяне, я забіў бы цябе, а яе пакінуў бы жывую». Так і мы ў жыцці, не бачыўшы поўнай карціны, часта прымаем за кепскае тое, што насамрэч ратуе нас. Дык ці мае сэнс адстойваць свой план перад тым, хто валодае поўнай інфармацыяй? Наш план недасканалы, і наш гіперкантроль прымушае нават асліцу загаварыць. І тое, што падавалася бескантрольнай непаслухмянасцю, наадварот, апынулася пакорай. Асліца не слухалася чалавека, бо яна ў гэты час слухала Бога. Жаданне ўсё кантраляваць нясе таксама з сабой мітусню ў жыццё і залішнія клопаты. У Евангеліі ад Мацвея 13:22 Ісус расказвае знакамітую прыповесць пра сейбіта. Лёс зерня залежыць ад глебы, у якую яно ўпала. Ці вырасце зерня, пасеянае сярод пустазелля? Не, высокія бязглуздыя травы заглушаць яго, забяруць святло, пітво і не дадуць вырасці нечаму карыснаму, што магло з'явіцца на гэтым месцы. Так вось, пасеянае ў цярніне – гэта той, хто чуе слова, але клопаты веку гэтага і падман багацця заглушаюць слова, і яно застаецца бясплодным. Мітусня, якую спараджае гіперкантроль, забірае нашу увагу ад галоўнага. У адным мястэчку Ісус спыніўся ў доме, дзе яго прымалі 2 сястры. Марта завіхалася па справах. Напэўна, прынялася гатаваць ежу, накрываць на стол, можа прыбіраць раскіданыя рэчы, як мы гэта робім, калі знянацку прыходзяць госці. А сястра яе Марыя спакойна села ля ног Ісуса і слухала слова яго. Вядома, Марце было крыўдна, яна абурылася. «Господі, ці ж цябе не клапоціць, што сястра моя пакінула мяне адну паслугаваць? Скажы ёй, каб дапамагла мне». Адказваючы, Ісус сказаў ёй: «Марта, Марта, ты клапоцішся і турбуешся пра многае, а адно толькі трэба. Марыя ж выбрала добрую частку, якая не будзе забрана ў яе». Гэта не азначае, дарагія дзяўчаткі, што не трэба частаваць госця, які прыходзіць у дом, ці прыбірацца перад яго прыходам. Але не гэта галоўнае. Чалавека трэба прыняць з увагай, падарыць яму свой час. Гэта гісторыя, як і многія ў Бібліі, з'яўляецца метафорай. Яна пра тое, што наша жаданне кантраляваць замінае нам заўважаць важнае. Што рабіць, каб гэтага не здарылася? Слухаць Ісуса. Проста зараз мы можам пачуць тое, што Ён прамаўляе ў нашае сэрца. Для гэтага трэба захацець пачуць. Бог прамаўляе, як ціхі шэпт ветру. Чаму не громам з нябёсаў? Каб мы слухалі ў цішыні, каб нічога не замінала, ні нашая ўласная пыха, ні клопаты гэтага свету, ні пустая мітусня. Яшчэ адзін спосаб пачуць Бога – гэта чытаць Яго слова. Што мы зараз і зробім? Урывак з нагорнай пропаведзі Ісуса, Евангелія ад Мацвея, 6 раздзел. «Таму кажу вам, не клапаціцеся пра душу вашую, што вам есці і што піць, а не пра цела вашае, у што апрануцца, ці ж душа не большая за ежу і цела за адзенне. Паглядзіце на птушак нябесных, што ані сеюць, ані жнуць, не збіраюць у свірны, і Айцец ваш нябесны жывіць іх. Наколькі ж вы лепшыя за іх? Хто з вас сваім клопатам можа дадаць сабе росту хоць на 1 локаць?
І наконт адзення, чаго клапоціцеся, паглядзіце на палявыя лілеі, як яны растуць, не працуюць, не прадуць, а я кажу вам, што нават Саламон ува ўсёй славе сваёй не апранаўся так, як адна з іх. Калі ж траву на полі, якая сёння ёсць, а заўтра будзе кінутая ў печ, Бог так апранае, дык ці няшмат больш вас, малаверы. Шукайце ж перш валадарства Божага і праведнасці яго, і тое ўсё дадасца вам. Дарагая дзяўчынка, давай разам памолімся. Айцец наш небесны, прыходзім да Цябе як да стваральніка і валадара ўсяго сусвету, які адначасова бачыць і цэлы акіян, і шчылінку ў пячоры, і пыл пад маім ложкам, і жаданні майго сэрца. Нічога ад Цябе не схавана. І я прашу Цябе, Ойча, дапамажы мне аддаць Табе належны кантроль. Не мітусіцца, мець сталы давер і годна прымаць перамены. Як дробныя, так і вялікія. Дадай мне гнуткасці і прыбяры ўсякае жаданне кантраляваць сітуацыі, якія непадуладныя мне. Прашу за тых слухачак, якія асабліва пакутаюць на гіперкантроль. Пакажы ім Тваю ўладу, Господі. Дай супакой і мудрасць прыняць яе. Скіруй нашу увагу на важнае і не дай церням гэтага свету заглушыць зерне слова Твайго. Дай нам паслухмянасці перад Табою, як асліцы Біліама. Дай прымаць верай там, дзе не бачым вачыма. Слава Табе і хвала, адзіны Господ, у якога ёсць усе рашэнні і адказы на ўсе пытанні. Амен. Тебе, Ты прими хвалу, дыхня хай мое сердце узнесла пяе Господу Христу. Мои устны хай гучно прославят Тебе, Ты прими хвалу. Хвалу.
Господу Христу. Мои устны хай гучно прославят Тебе, Ты прими хвалу. Скарбонка. Сённяшняя рубрика будзе надзвычай лірычнай. Хачу прачытаць вам верш, дзе зямное спалучаецца з нябесным. Жыццёвыя клопаты незаўважна раствараюцца ў космасе, тлум адыходзіць і на першы план выступаюць сэнсавыя каштоўнасці. Максім Богданович, я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы у ціхую сінюю ноч і сказаць: бачыце, гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса. Да іх ляціць нашае сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Паэзія Богдановича даволі сумная і фатальная. Паэт чакае хуткай смерці і часта ў вершах выказвае роспач, што пражыў так мала. Гэты верлібр падымае тэму сэнсу жыцця. Усё зямное жыццё і ёсць шляхам да неба. Яно нясе нас да вечнага жыцця. І кожны дзень ёсць падрыхтоўкай да вечнасці. Ці павінны мы несці туды сваркі і горыч? Ці павінны пакідаць тут пасля сябе звадкі і боль? Ці павінны траціць каштоўныя імгненні, а хто, як несмяротна хворы Максім Богданович, ведаў кошт кожнаму імгненню? Траціць іх на неапраўданую трывожнасць, за лішнія клопаты, імкненне ўзяць жыццё пад сваю ўладу? Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Мы тут не галоўныя, наша роля абмежаваная, як і час. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор? Сэнс жыцця ў тым, каб скарыцца гэтаму палёту, прыняць свой маршрут і максімальна не нашкодзіць, а яшчэ лепш палепшыць. Быць жанчынай – дар Божы. Дарагія дзяўчаткі, я, Тацяна Немчанінава, была вельмі рада нашай сустрэчы. Удзячная за аналіз, які мы правялі разам. Наступны сямейны адпачынак буду планаваць ужо не як усімагутная і ведаючая, як усім будзе лепей, а як гатовая да розных паваротаў і прыгодаў. Адпускаю вас з мірам, дарагія дзяўчаткі. Свае гісторыі і пытанні дасылайце ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці на паштовы адрас рэдакцыі. Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Чакаю вас тут у наступны аўторак. І, як кажа Біблія, шмат думак у сэрцы чалавека, але збудзецца намер Господа. Табе цяжкая масі лісці, і не можаш цяжар свой нясці, Бог цябе кліча, що ва ўсіх знявірыўся ты, і так прагнеш жывое вады, Бог цябе кліча. Бог кліча, чакае свае абдымкі, Бог адкрыў за тваё спаўленне, Сын Божий кроўю заплаціў. Бог кліча, чакае свае абдымкі, Бог адкрыў за тваё спаўленне, Сын Божий кроўю заплаціў. Все сумнівы, памылкі пакінь, час няспынна ляжыць гарячы, Бог цябе кліча. Ты свой смутак на
Жанчыны надзеі.